Трэба глыбей уваходзіць у жыццё. Жыццё ўзбагачае больш за ўсё. Калі прапусціш, потым ужо не знойдзеш. Так казаў народны паэт Беларусі Петрусь Броўка. І сапраўды меў рацыю, бо за сваё жыццё ён паспеў узбагаціцца шматлікімі магчымасцямі, прапанаванымі яму лёсам. Не ў апошнюю чаргу у гэтым дапамагалі яму яго вандроўкі. У 2020 годзе мы адзначаем 115 год са дня нараджэння паэта і хочам прадставіць вам выставу, прысвечаную найбольш яскравым і важным паездкам у жыцці Петруся Броўкі з місіяй у падарожжа. Пачаць хацелася б з таго, якім чынам паэт Беларускай ССР атрымаў магчымасць вандраваць па ўсім свеце. Яго дзейнасць як пісьменніка афіцыйна пачалася яшчэ ў 1926 годзе ў Полацку, калі паэт выдае ў друк свой першы верш «Ой, не шапчы, моя бярозка». Пазней, праз 2 гады, Броўка пераязджае ў Мінск, каб атрымаць вышэйшую адукацыю. У сталіцу краіны ён прыехаў ужо даволі вядомым у друку пісьменнікам, што спрыяла ўключэнню ў мінскае творчае асяроддзе. Пачатак плённай пісьменніцкай дзейнасці стаў для Петра Устіновіча пачаткам актыўнай культурна-грамадскай работы. Ён быў членам асацыяцыі пралетарскіх пісьменнікаў, удзельнічаў у літаратурных імпрэзах, культурных мерапрыемствах, друкаваўся ў часопісе «Маладняк» і ўваходзіў у аднайменнае аб'яднанне. Не дзіва, што ўжо ў пачатку 30-х гадоў творчыя камандзіроўкі ў жыцці пісьменніка сталі рэгулярнымі. У складзе пісьменніцкіх дэлегацый ды у культурных вандроўках паэт аб'ездзіў вялікую колькасць беларускіх гарадоў і вёсак, сярод якіх Магілёў, Добруш, Гомель, Гродна. Ладзіліся творчыя вечары, канферэнцыі і мерапрыемствы, на якіх ён актыўна выступаў і ўдзельнічаў як паэт і публіцыст. Таксама перыядычна адбываліся ў яго жыцці пісьменніцкія вандроўкі ў цэнтры суседніх краін, а для таго часу савецкіх рэспублік – Масква, Кіеў і іншыя гарады. Паэт імкнуўся знаходзіцца ў цэнтры культурных падзей, як прадстаўнік беларускай культуры і пісьменства. Але яшчэ з юнацкіх часоў яму хацелася шырэйшага ахопу для беларускай літаратуры, для беларускай паэзіі. Ён лічыў, што беларускай літаратуры трэба выходзіць з правінцыяльных рамак на усесаюзны ўзровень. Адной з першых далёкіх вандровак Петруся Броўкі за межы Беларусі стала камандзіроўка ў Ленінград на кінафабрыку «Савецкая Беларусь». Там ён працаваў над сцэнарыем стужкі «Хто твой сябра» па матывах яго аповесці «Калантры». 8 мая 1934 года Петрусь Броўка прыняты ў члены Саюза пісьменнікаў ССР. Пазней за сваю актыўную працу пісьменнік атрымліваў адказныя пасады, якія давалі яму магчымасць у пэўным сэнсе быць правадніком культур. У 1943 годзе ён стаў адказным сакратаром Саюза пісьменнікаў БССР. З 48 па 67 гады старшыня праўлення Саюза пісьменнікаў БССР. З 1963 года сакратар праўлення Саюза пісьменнікаў ССР. Выбіраўся дэпутатам Вярхоўнага Савета СССР і Вярхоўнага Савета БССР. У пасляваенныя часы Петрусь Броўка наведваў шматлікія краіны свету ў складзе пісьменніцкіх дэлегацый і як дэпутат. Вядома, што пасля Другой сусветнай вайны у свеце склалася біполярная сістэма міжнародных зносін. У нашым выпадку на ўвазе маецца халодная вайна паміж ССР і США. Такі складаны і напружаны перыяд для ўсяго свету у асноўным і адбываліся вандроўкі Петруся Броўкі па краінах далёкага замежжа. Гэта перыяд, калі чалавецтва раздзялілася на 2 лагеры – капіталістычны і сацыялістычны. Да сацыялістычнага блоку адносіліся краіны, якія былі сабраны пад скрыдламі Савецкага Саюзу. У гэтай частцы экспазіцыі вы зможаце ўбачыць фондавыя прадметы з вандровак паэта па краінах сацыялістычнага блоку. У кастрычніку 1952 года Петрусь Броўка ў складзе дэлегацыі адпраўляецца ў Румынскую Народную Рэспубліку для удзелу ў месячніку румынска-савецкага сяброўства. Падобныя мерапрыемствы праводзіліся Савецкім Саюзам у розных краінах для развіцця міжкультурных сувязяў. Падчас месячніку адбываўся абмен дэлегацыямі, адкрываліся выставы, арганізоўваліся культурныя мерапрыемствы, праходзілі лекцыі. У ходзе паездкі па Румыніі Петрусь Броўка наведваў Бухарэст, Тымішаара, Канстанца, Ясы і іншыя гарады. Сваім уражаннем ён падзяліўся ў лісце да свайго сябра Петра Глебкі.
3 октября я выехал, и вот уже 7-го нахожусь в Румынии на месячнике румыно-советской дружбы. Поездка по стране интересная. Много можно найти для творчества. Пятрусь Броўка побывал у Румынии двойчы. Другі раз у 1959 годзе на Днях беларускай культуры. Напамінам аб гэтай краіне засталіся ў яго манеты Румынскай Народнай Рэспублікі – бані. Вы можете бачыць манеты 1954 года і 1956. Паэт традыцыйна прывозіў манеты з кожнай сваёй вандроўкі. У жніўні 1949 года у складзе дэлегацыі савецкіх пісьменнікаў Пятрусь Броўка выязджаў у горад Веймар на святкаванне 200-годдзя з дня нараджэння Іоганна Вольфганга Гёте. Урачыстасці былі арганізаваны сацыялістычнай адзінай партыяй Германіі ў савецкай зоне акупацыі з кастрычніка 1949 года Германская дэмакратычная рэспубліка. І праходзілі з 24 па 29 жніўня. Гасцей чакалі знаёмствы з рознымі інтэрпрэтацыямі творчасці Гёте ў выглядзе песень, тэатральных пастановак і іншага. Сярод рэчаў, прывезеных Броўкай з Германіі, варта звярнуць увагу на капелюш Трыблі. Змадэляваны ў самым канцы 19 стагоддзя капелюш Трыблі з'явіўся знакам якасці для ўпэўненых у сабе мужчын. Назва яго запазычана з рамана Джорджа Д'юмар'е «Трыблі», па якому ў 1895 годзе ў Лондоне была пастаўлена п'еса. Адзін з акцёраў насіў капелюш менавіта такога фасону. Спачатку капелюшы гэтага віду былі мужчынскімі і карысталіся вялікай папулярнасцю сярод лонданскай багемы. Пасля Першай сусветнай вайны з'явіліся і жаночыя мадэлі. У 1930-е гады Трыблі насілі прадстаўнікі розных слаёў насельніцтва, уключаючы арыстакратыю. Трыблі стала традыцыйным капелюшом для наведвальнікаў англійскіх скачак. У 1960-е гады, калі ў ЗША пачалі карыстацца папулярнасцю кабрыялеты, Трыблі былі найбольш зручным відам капелюша. Вузкія палі не заміналі агляду, а шчыльная пасадка дазваляла утрымлівацца на галаве. На тэрыторыі ССР мадэль капелюша таксама мела папулярнасць. Наступны экспанат – гэта брытва, якая спявае. Менавіта так называлі брытвы кампаніі «Бонасферк». Дзякуючы высокакласнаму сплаву метала і кваліфікаваным майстрам, лязо атрымлівалася вельмі вострым і пры галенні выдавала прыемны ціхі шолах. Вырабляліся яны ў нямецкім горадзе Зёлінгер з 1870 па 1983 гады і лічыліся эталонам якасці. Не змог не набыць сабе такую брытву і Пятрусь Броўка. Таксама звярніце ўвагу на нямецкія манеты 1948 года і 1969 пфэнігі. Двойчы Пятрусь Броўка наведваў Польшчу. Упершыню гэта адбылося ў 1947 годзе ў складзе дэлегацыі савецкіх пісьменнікаў Павел Тычына, Ілля Эренбург, Александр Твардоўскі. Падчас паездкі яны наведалі Асвенцым, канцэнтрацыйны лагер і лагер смерці, дзе загінула маці паэта Алена Сцяпановна Броўка. Пятрусь Броўка прывёз адтуль жменю зямлі, якую пахаваў у роднай вёсцы Пуцілкавічы. Пад ураджаннем з гэтай паездкі ў 1960 годзе была напісана паэма «Голас сэрца». Другі раз Пятрусь Броўка апынуўся ў Польшы з 29 верасня па 14 кастрычніка 1955 года. Разам з групай работнікаў мастацтва і літаратуры Беларусі ён быў запрошаны на месячнік польска-савецкага сяброўства. У час месячніку урачыстыя вечары адбываліся ў Варшаве, Торуні, Кракаве, Гданьску, Лодзі, Познані, Любліне, Беластоку і іншых гарадах. Прыкладам інтэнсіўнасці перамяшчэння дэлегацыі можа быць паштоўка Пятруся Броўкі да сына Юрыя. На ёй адлюстраваны замак Тэўтонскага ордэну ў Мальбарку. Сама паштоўка была адпраўлена са Шчэціна, а вечарам таго ж дня Пятрусь Броўка выехаў у Кракаў. Кожную сваю паездку Пятрусь Броўка дасканала дакументаваў. Для гэтага ў яго заўсёды былі з сабой нататнікі. Не стала выключэннем і яго паездка ў Польшу. У ходзе паездак па гарадах Польшы ён запісваў свае назіранні ад убачанага. Рабіў ён гэта ў тым ліку ў нататніку польскай фірмы «Опаланка». У ім ён пакінуў кароткія запісы пра вечар у Саюзы пісьменніка ў Польшчы. Пасля паездак запісы з нататнікаў увайшлі ў артыкул у «Народнай Польшчы», які быў надрукаваны ў часопісе «Беларусь» нумар 12 за 55 год.
Яшчэ адзін сувенір з Польшы – лялька. Выраблена лялька ў горадзе Кельцы на фабрыцы «Цацак Грамада», якая спецыялізавалася менавіта на вырабе драўлянай прадукцыі. Сваю дзейнасць фабрыка пачала яшчэ ў 1939 годзе і праіснавала да 1990-х гадоў. За гэты час было створана больш за 300 мадэляў цацак, пра якія неаднаразова рабіліся радыёперадачы і рэпартажы. У свой час фабрыкай была выпушчана нават лялька-міліцыянер, але ж прадавалася яна не вельмі добра. Каб пазбавіцца ад рэшты тавару, Грамада змагла зацікавіць галоўнае камандаванне грамадскай міліцыі набыць гэтыя лялькі і выкарыстоўваць іх у якасці падарункаў для узорных кіроўцаў. Дзякуючы паспяховай рэкламе і развітаму брэнду цацкі Грамада экспартаваліся ў шматлікія краіны. Танзанія, Латвія, Японія. Пасля закрыцця фабрыкі частка асартыменту і архіва была аддадзена на захаванне ў музей цацак у горадзе Кельцы, які існуе і сёння, але ўжо пад назвай «Музей цацак і гульняў». У 1968 годзе Петрусь Броўка ў складзе дэлегацыі Саюза пісьменнікаў Савецкага Саюзу прысутнічаў на з'ездзе Саюза балгарскіх пісьменнікаў. Вы можаце бачыць фотаздымкі з гэтай паездкі. Сярод памятных рэчаў, прывезеных паэтам з вандроўкі, вы можаце бачыць традыцыйна балгарскую манету, а таксама прывёз паэт з Балгарыі піцейны набор для ракіі. Гэты сувенір быў выраблены ў горадзе Траян, які лічыцца цэнтрам ганчарства краіны, а таксама вядомы сваім алкагольным напоем – ракій, які робіцца з грушай і сліў. Набор выкананы ў традыцыйнай тэхніцы траянская шарка. Гэта унікальная балгарская распрацоўка, таму мясцовую кераміку вельмі лёгка адрозніць ад іншых. Вырабляецца посуд уручную, часцей за ўсё з карычневай гліны, і каб атрымаць малюнак траянская шарка, на выраб наносяцца палосы і кроплі фарбаў. Кроплі аднаго колеру сцякаюць і пры гэтым цягнуць за сабой іншыя фарбы. Пасля гэтага яны акуратна перамешваюцца майстрам. У выніку атрымліваюцца арыгінальныя і эфектныя ўзоры. Сярод класічных касцюмаў і розных кашуль, якія былі ў гардэробе ў Петруся Устиновича, таксама была і вось такая цікавая рэч – утульны цёплы хатні пінжак, які быў якраз-такі выраблены ў Балгарыі. Пінжакі такога тыпу увайшлі ва ўжытак у другой палове 19 стагоддзя, дзякуючы прэм'ер-міністру Великабрытаніі Бенджаміну Дызраэлі. Называліся яны «smoking jacket», што азначала пінжак для курення. Ад гэтага і паходзіць назва сучаснага смокінгу. Класічны смокінг-джэкет даходзіў да сярэдзіны бядра, звычайна меў адкладны каўнер і манжэты, зашпіліваўся на вялікія гузікі і аздабляўся брандыбурамі. Калі мужчыны ішлі курыць, яны здымалі з сябе сюртукі ці фракі і надзявалі спецыяльны пінжак для курення. Функція пінжака была ў тым, каб пазбавіць астатняе адзенне ад тытунёвага паху. Пінжак служыў тым, што ён паглынаў у сябе пах цыгарэт. А калі попел трапляў на лацканы і манжэты, то лёгка злятаў, бо абшыты яны былі атласам. З 50-х гадоў 20-го стагоддзя папулярнасць пінжака зменшылася, і ўсё больш яго выкарыстоўвалі проста ў якасці хатняга адзення. У сваім паўсядзённым жыцці смокінг-джэкет насілі шматлікія знакамітасці, такія як Фрэнк Сінатра, Хью Хефнер і іншыя. У сакавіку 1955 года Петрусь Броўка прымаў удзел у месячніку Венгера савецкага сяброўства ў Венгрыі, фотаздымкі з якога вы можаце пабачыць. Таксама вы можаце пабачыць нататнік, традыцыйна прывезены з падарожжа, і прывезеную ў якасці сувеніра біклагу. Гэта невялікая плоская дарожная ёмістасць з вузкім кароткім горлам і вушкамі для прадзявання раменя. Адной з найбольш знатных для пісьменніка камандзіровак стала паездка ў Чэхаславакію вясной 1951 года. Петрусь Броўка ў складзе дэлегацыі савецкіх пісьменнікаў правёў у гэтай краіне цэлы месяц. Вандроўка была арганізавана па запрашэнні мясцовага саюза пісьменнікаў і Міністэрства інфармацыі і культуры. У 90-е гады 20-го стагоддзя, пасля распаду СССР, краіна падзялілася на Чэхію і Славакію, але на момант прыезда Петруся Броўкі гэта была агульная краіна з двумя
Цэнтральнымі гарадамі гэта Прага, сталіца, і Браціслава. Вандроўка пісьменніка пачалася з наведвання Прагі, дзе з першага дня пісьменніку чакала вельмі актыўная праграма. Дэлегацыю запрашалі на шматлікія культурныя мерапрыемствы. Падчас сваёй вандроўкі пісьменнікі знаёміліся з выдатнымі дзеячамі чэхаславацкай культуры, такімі як, напрыклад, пісьменніца Марыя Пуйманова, паэт Вітэслав Ніезлы, прэм'ер-міністр і раманіст Антанін Запатоцкі. Але Пятрусь Броўка у сваю чаргу не абмяжоўваўся толькі літаратурнымі інтарэсамі. Ён паэтычна цікавіўся тым, як выглядаюць гарады, як прыбраны вуліцы. Не абмінаў ён магчымасці і пазнаёміцца са звычайнымі супрацоўнікамі фабрык, заводаў, майстэрняў і іншымі мясцовымі жыхарамі, пры дапамозе чаго паэт спрабаваў найбольш падрабязна зразумець адметнасці жыцця народу. Напрыклад, разам з іншымі пісьменнікамі Пятрусь Броўка наведваў металургічны завод «Белая царква», дзіцячы сад пры гэтым заводзе. Таксама пабачылі яны вядомы на ўвесь свет горад Жалезны Брод. Гэта невялічкі горад у Чэхіі, славуты сваёй каларытнай прыроды, а таксама вядомы сваім багемскім шклом. Пятрусь Броўка пазнаёміўся са спецыфікай працы некаторых майстэрняў мастацкага шкла, а таксама пісьменнікі наведалі гранільную фабрыку, дзе ствараліся менавіта хрустальныя вырабы. Былі наведаны такія гарады дэлегацыі, як Браціслава, Высокія Татры, Тапальчаны, Жалезны Брод, Готвальд, дом адпачынку Добжыш і шматлікія іншыя. Дэлегацыя выступала са сваімі творамі перад людзьмі розных сацыяльных слаёў краіны і асабіста знаёмілася з жыхарамі. Усё гэта паэт вельмі падрабязна апісаў у сваіх падарожных нататках, якія пазней былі выдадзены ў выглядзе нарыса «Месяц у Чэхаславакіі», якія вы можаце пабачыць у вітрыне. Пры дапамозе такіх выданняў Пятрусь Броўка мог падзяліцца сваімі ўражаннямі ад паездак, асаблівасцямі жыцця краіны са сваімі суайчыннікамі. Таксама запісы падобныя дапамагалі для занатавання вопыту, культуры і традыцый народу. Так, напрыклад, у нататках Пятруся Броўкі са славацкай часткі краіны можна знайсці народныя песні славацкія, якія запісаны кірылічнымі літарамі для разумення. Сярод памятных рэчаў з гэтай вандроўкі вы можаце бачыць манеты, кроны, сувенір, мядзведзь, трымальнік бутэлькі, аловак з малюнкам і надпісам «15 лет постройкі Чэхаславацкай сацыялістычнай рэспублікі». Увогуле, па зместу нарыса «Месяцу з Чэхаславакіі» і іншыя публіцысткі Пятруся Броўкі можна адчуць стаўленне паэта да краін сацыялістычнага блоку. Толькі з прыходам сацыялізму і сталай апекай Савецкага Саюзу яны дамагліся найбольшага росквіту. Другі раз у сваім жыцці Пятрусь Броўка наведваў Чэхаславакію ўжо ў 1956 годзе, але не з пэўнай місіяй, а проста з мэтай адпачынку і санаторнага лячэння. Ён наведаў курортны горад Карлавы Вары, і з гэтай вандроўкі можна пабачыць некаторыя фотаздымкі. Другі лагер, які сфарміраваўся падчас халоднай вайны, капіталістычны. У ім былі згрупіраваны краіны, якія кіраваліся Злучанымі Штатамі Амерыкі. Улічваючы, што свет на той момант быў ідэалагічна і палітычна падзелены, у той час не кожны беларус, як жыхар сацыялістычнай савецкай краіны, меў магчымасць наведаць краіны капіталістычнага блоку. Стычны выезд па ўласным жаданні быў магчымым, але для паездкі за мяжу пажадана было мець нейкую афіцыйную прычыну. Працоўная камандзіроўка ці, напрыклад, запрашэнне родных, якія жывуць у гэтай краіне. Акрамя таго, трэба было прайсці пэўныя працэдуры з медкамісіі, зборам дакументаў, камісіі па замежных справах, якія па розных, часам нават і неаб'ектыўных прычынах маглі не выпусціць чалавека за мяжу. Таксама сярод людзей распаўсюджваліся стэрэатыпы, што ў любой капіталістычнай краіне на кожным рагу будуць чакаць варожыя шпіёны ці да самога турыста будуць нават ставіцца варожа. У Пятруся Броўкі, як у прадстаўніка беларускай культуры, была магчымасць некалькі разоў прадставіць Беларусь у капіталістычных краінах. Вядома, што гэта былі ў асноўным толькі працоўныя камандзіроўкі. І першая краіна, з якой нам хацелася б пачаць, будзе Злучаныя Штаты Амерыкі. У 1959 годзе Пятрусь Броўка ў складзе беларускай дэлегацыі прымаў удзел у 14-й генеральнай асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый ААН у Нью-Йорку. Гэтая асамблея праходзіла з 15 верасня па 12 снежня. 19 лістапада на ёй выступіў і Пятрусь Броўка. Ён выступаў у палітычным камітэце з дакладам за вяртанне на радзіму. Здымак з гэтай вандроўкі вы можаце ўбачыць.
Далёкая невядомая краіна пакінула ў паэта шмат розных уражанняў. Вершы, напісаныя ім у Амерыцы, склалі цэлую кнігу, якая называецца «Далёка ад дому». Тут ёсць і замалёўкі з амерыканскага жыцця, і прысвячэнне Уладзіміру Маяковскаму, які таксама быў у Нью-Йорку і творчасцю якога Пятрусь Броўка натхняўся. Таксама ёсць, канешне, і смутак па радзіме. Калі на ўсход я ранкам гляну, і смутак сэрца ахіне, я рад, што ідзе за акіяну насустрач сонца да мяне. Яно было нядаўна, знаю, паміж маіх палёў, бароў. І я засмучаны пытаю пра родных, блізкіх і сяброў. Мне тут не соладка жывецца, магу аб доме толькі сніць. А што цяпер у нашым свеце? Якія там праходзяць дні? Напэўна, восень жоўтым шарфам гаі паспела апавіць. І павучынне, быццам арфа, у кутку зацішлівым трымціць. Напэўна, у ноч, як ходзіць месяц, у небе блізкае лядок, і з вогнішча пад сінім лесам імкне, што з коміна дымок. Час знаходжання на асамблеі ААН Броўка не толькі пісаў вершы, а яшчэ і паспяваў дасылаць іх у савецкі друк. Як дадатак да ліста ў газету «Праўда», Броўка прыклаў 3 свае нью-йоркскія вершы: невыказанае выступленне на Генеральнай асамблеі, сапраўднаму амерыканцу, ваенны аркестр на Брадвеі. Па сканчэнні місіі беларуская дэлегацыя вярталася з-за акіяна трансатлантычным маршрутам Нью-Йорк-Шэрбург у Францыі на лайнеры «Каралева Мары», які па-ангельску называецца «Queen Mary». Кожны пасажыр лайнера атрымліваў канверт з багажнымі біркамі. На бірках былі пазначаны імя пасажыра, назва лайнера, клас і нумар каюты, дата адпраўлення і нумар пірса, а таксама порт прыбыцця. Прамавугольныя біркі прымацоўваліся на багаж, які адпраўляўся ў грузавы адсек, а авальныя на багаж, што пасажыры бралі з сабой у каюты. «Каралева Мары» доўгі час заставаўся самым хуткасным пасажырскім лайнерам на Атлантыцы. Плаванне займае каля 3 дзён. Але канкурыраваць з кампаніямі станавілася ўсё цяжэй, і нерэнтабельнае судна вывелі з эксплуатацыі. У 1967 годзе «Каралева Мары» скончыла свой апошні рэйс і прыпынілася ў порце Лонг-Біч. Зараз на лайнеры дзейнічае марскі музей, а таксама гатэль, рэстаран і нават капліцы для вянчання. Лічыцца, што судна насяляе найбольшая колькасць прывідаў за ўсю гісторыю вялікіх трансатлантычных лайнераў. Вандроўка на асамблею ААН у нейкім сэнсе натхніла Петруся Броўку на будучае стварэнне беларускай савецкай энцыклапедыі. Рыгор Парадулін успамінаў словы Петруся Броўкі аб тым, што ОАН і ЮНЕСКА нацыю лічаць нацыяй з поўным правам толькі пры наяўнасці ў яе свайго календара і энцыклапедыі. Некаторыя сувеніры прывёз на радзіму Петрусь Броўка пасля 3 месяцаў у Злучаных Штатах Амерыкі. Напрыклад, набор ігральных карт кампаніі Russell Morgan & Co. Кампанія была заснавана ў 1867 годзе як друкарская фірма. Сусветны поспех прыйшоў да яе пазней, пасля выпуску ігральных карт пад маркамі «Авіатар», «Би», «Байсікл». У 1881 годзе з'явілася марка «Конгрэс» у 2 стандартах, нумар 404 і нумар 606, якія вылучаліся сваімі залатымі краямі. Ігральныя калоды «Конгрэс» складаюцца з 52 стандартных картак, 2 джокераў і інфармацыі для падліку ачкоў. На выставе прадстаўлена калода «Конгрэс» стандарту 404. Кампанія сёння вядома пад назвай United States Playing Card Company і знаходзіцца ў горадзе Эрлінгер, штат Кентукі. У падарунак сваёй жонцы Алене Михайлаўне Пятрусь Броўка прывёз элегантныя замшавыя туфлі амерыканскай маркі «Citation». Фабрыка Somersworth Shoe Co., якая вырабляла жаночы абутак гэтай маркі, знаходзілася ў штаце Нью-Гэмпшыр, горадзе Саммерсворт. У свой час кампанія з'яўлялася лідерам абутковай прамысловасці. Таксама сувенірная талерка з выявай Empire State Building. Гэта вядома на ўвесь свет 103-павярховы хмарачос, які знаходзіцца ў Нью-Йорку на востраве Манхэттэн. З'яўляецца офісным будынкам, а на момант падарожжа Петруся Броўкі лічылася самым высокім будынкам ва ўсім свеце. На дадзены момант з'яўляецца 3-м па вышыні хмарачосам ЗША і таксама 35-м па вышыні будынкам у свеце.
Яшчэ некаторыя рэчы вы можаце пабачыць, такія як нататнік Vernon Memo Book, у якім паэт традыцыйна занатоўваў сваё падарожжа, некалькі паштовак і амерыканскія манеты, цэнты 66, 76, 88 і 95 гадоў. Пятрусь Броўка быў у Францыі праездам, калі вяртаўся са Злучаных Штатаў Амерыкі. Як адлюстраванне французскай моды 50-х гадоў на выставе прадстаўлены акуляры Алены Михайлаўны Броўкі французскай фірмы Frame France. Акуляры той жа фірмы носіць вядомая сучасная спявачка Леді Гага. Frame France дзейнічала ў 1960-80-е гады і вырабляла аправы для акуляраў. Мадэль, якая належала Алене Броўцы, мае назву Дженніфер Дёўкс. Яна была створана ў супрацоўніцтве з Генрыхам Арлеанскім, графам парыжскім, спадкаемцам французскіх каралёў з арлеанскай галіны дынастыі Бурбонаў. Нягледзячы на тое, што ён зрабіў вайсковую кар'еру, Генрых Арлеанскі быў таксама вядомы як пісьменнік і мастак. Петруся Броўку ў пасляваенныя часы вельмі захапіла тэма міру. З дакладамі і вершамі па тэме ён выступаў у перыядычным друку. Як выдатнага аратара Броўку апісваў Якаў Хілемскі, перакладчык яго вершаў на рускую мову. Ён казаў, што, застаючыся самім сабой, Броўка раскрываўся кожны раз па-новаму, дакладна адчуваючы асаблівасці сустрэчы, узрост слухачоў, іх прафесію, месца, дзе адбывалася сустрэча. У яго заўсёды знаходзіліся патрэбныя словы якраз для пэўнага выпадку. У яго заўсёды знаходзіліся лепшыя словы. Вершы для чытання таксама выбіраліся ім, можна сказаць, па-снайперску. Не, Броўка не прыстасоўваўся да абставін. Ён натуральна раствараўся ў іх, натхнённа імправізаваў. Выступаючы першым, ён, як чулы, камертон імгненна і беспамылкова выбіраў адзіна магчымую танальнасць, вызначаючы тым самым гучанне ўсяго вечара. У 1951 годзе Пятрусь Броўка, магчыма, па той самай прычыне, быў абраны членам Беларускага рэспубліканскага камітэта абароны міру і дэлегатам на 3-ю усесаюзную канферэнцыю прыхільнікаў міру ў Маскве, дзе выступіў з дакладам, а таксама напярэдадні канферэнцыі напісаў верш з назвай «Не трэба вайны». Яшчэ праз год ён прымаў удзел у рабоце 4-й усесаюзнай канферэнцыі прыхільнікаў міру. Магчыма, як член камітэта абароны міру, Броўка быў абраны дэлегатам на Стакгольмскі кангрэс за разбраенне і міжнароднае супрацоўніцтва, які адбыўся ў Швецыі ў ліпені 1958 года. Гэты кангрэс вельмі ўразіў паэта. У сваім артыкуле «Магутны голас народаў», які быў выдадзены ў якасці нататак дэлегатах кангрэса, Броўка пісаў, што гэта быў сапраўдны сход. У велізарнай зале, дзе адбывалася паседжанне кангрэса, прысутнічалі пасланцы ўсіх кантынентаў свету. Тут можна было бачыць, як сустракаліся, гутарылі людзі з самых далёкіх супрацьлеглых куткоў планеты. Ісландзец пра нешта з захапленнем расказваў цэйлонцу, а побач з японцам з Хірасімы стаялі фінскія дзяўчаты. Людзі ў розным адзенні, розныя па колеру скуры, пры дапамозе перакладчыкаў і без іх усе разважалі пра тое, самае запаветнае, што іх хвалявала, пра тое, як умацаваць мір на зямлі. Швецыя была краінай, якая на той момант заклікала ўсе народы свету умацоўваць мір ва ўсім свеце. Больш за 500 мільёнаў чалавек паставілі свае подпісы пад ідэямі, якія прапанаваў Сусветны савет міра, па ініцыятыве якога ў выніку і быў створаны гэты кангрэс. Таму арганізацыя падобнага мерапрыемства была зразумелай, і таму Стакгольм прымаў дэлегатаў з самых розных куткоў планеты. Кангрэс праходзіў з 16 па 22 ліпеня, і больш за 70 краін прыслалі туды сваіх дэлегатаў. У сваіх нататках Пятрусь Броўка падрабязна апісвае жыццё Швецыі і сцвярджае, што шведскі народ міралюбны, хоць і адрозніваецца ад беларускага па ідэалогіі і палітыцы. Пад уражаннем ад знаходжання ў Стакгольме Пятрусь Броўка таксама напісаў цыкл вершаў, які называўся «Са стакгольмскага шытка», і вы можаце пабачыць на нашай выставе нататнік з гэтай паездкі і тэрмометр.
У маі 1960 года Пятрусь Броўка ў складзе дэлегацыі Вярхоўнага Савета ССР наведаў Нарвегію. З гэтай краіны паэт прывёз верш Муйрана, які быў прысвечаны аднайменнаму гораду. У Муйране знаходзіцца адзін з немногіх савецкіх помнікаў ваеннапалонным, якія захаваліся ў паўночнай Нарвегіі з часоў Другой сусветнай вайны. Таксама на выставе прадстаўлены нарвежскія манеты эры. У наступнай частцы экспазіцыі вашай увазе будуць прапанаваны сведчанні падарожжаў Петруся Броўкі ў краіны Савецкага Саюзу. Вядома, што ў час дзейнасці Петруся Устиновича Беларусь была адной з рэспублік у складзе вялікай краіны Савецкі Саюз. Таму яго камандзіроўкі часткова залежалі не толькі ад культурных і палітычных беларускіх арганізацый, але і ад мэтаў вялізнай краіны, якія часам патрабавалі ўвагі пісьменніка. Паміж рознымі краінамі ССР адбываліся супрацоўніцтва на самых розных узроўнях. Гэта і культурныя, і прамысловыя, і іншыя. Тычылася тое, вядома, і літаратуры. Для развіцця міжкультурных сувязей паміж краінамі Савецкага Саюзу ладзіліся тыдні, дэкады нацыянальных літаратур, падчас якіх праходзіў абмен дэлегацыямі, творчай інтэлігенцыі, выходзілі пераклады прозы, паэзіі, арганізоўваліся сустрэчы з творцамі і розныя іншыя мерапрыемствы. Пятрусь Броўка, хоць сам, канешне, за сваё жыццё і не аб'ехаў усіх савецкіх краін, але сцвярджаў, што няма такога кутка ў Савецкім Саюзе, дзе не пабываў бы беларускі пісьменнік. І вядома, што кожны з іх ездзіў не марна. Шматлікімі былі наведванні паэтам радзімы Кабзара Украіны. Туды Броўка часта вяртаўся і як прадстаўнік беларускага пісьменства, і для адпачынку. У 1939 годзе ў горадзе Кіеве ён прымаў удзел у рабоце 6-га пленума праўлення Саюза савецкіх пісьменнікаў, прысвечаных 125-годдзю Тараса Шаўчэнкі. Таксама у 1964 годзе разам з дэлегацыяй беларускіх пісьменнікаў Пятрусь Броўка прымаў удзел у пленуме, прысвечаным ужо 150-годдзю Тараса Шаўчэнкі. Таксама з украінскіх рэчаў паэта на выставе можна пабачыць настольны медаль з выявай Тараса Шаўчэнкі, значок з Шаўчэнкаўскага форуму 1964 года, знак дэкады украінскай літаратуры і мастацтва ў Маскве. У верасні 1958 года Пятрусь Броўка, як старшыня Саюза пісьменнікаў Беларусі, узначальвае дэлегацыю на тыдні беларускай літаратуры ў Літве. На фотаздымку, які знаходзіцца вось тут, можна пабачыць Петруся Броўку і Антанаса Венславу, старшыню Саюза пісьменнікаў Літвы, на сустрэчы беларускіх пісьменнікаў літоўскімі калегамі на мяжы паміж Беларусю і Літвой. Згодна з літоўскай традыцыяй, і госці, і сустракаючыя праходзяць пад паясамі. Падчас гэтай паездкі былі наведаны пісьменнікамі такія гарады, як Вільнюс, Каўнас, Шаўляй, Тракай, Клайпеда, Паланга. Вы можаце ўбачыць сувенір у выглядзе традыцыйнага літоўскага падворка. Яго Петрусю Броўку падарылі ў Каўнасе. У 1959 годзе ў Вільнюсе выходзіць пераклад на літоўскую мову рамана Петруся Броўкі «Калі зліваюцца рэкі». Напісаны ён быў у 1956 годзе. Гэты твор вельмі сімвалічны для тых часоў. Яго галоўнай тэмай з'яўляецца дружба народаў. У аснову рамана пакладзена рэальная падзея. Гэта будаўніцтва гідраэлектрастанцыі «Дружба народаў». У будоўлі бралі ўдзел беларусы, літоўцы, латышы, і на той момант гэта ГЭС стала найважнейшым гаспадарчым аб'ектам на Браслаўшчыне. Пятрусь Броўка задумаў напісаць гэты раман яшчэ ў 1951 годзе, калі ўпершыню пабачыў у газеце звесткі пра тое, што збіраюцца пабудаваць такую гідраэлектрастанцыю. З таго часу ён некалькі разоў бываў на будаўніцтве электрастанцыі, а ў лістападзе 1953 года адмыслова ездзіў у Літву і Латвію, каб пазбіраць матэрыял аб жыцці літоўцаў, латышэй для свайго рамана. Вы можаце пабачыць нататнік з яго падарожжа.
Гэты раман быў перакладзены на літоўскую, латышскую, рускую, украінскую, туркменскую, узбекскую, малдавскую, румынскую мовы. У 1961 годзе на літоўскай кінастудыі гэты раман быў экранізаваны. Сярод рэчаў з Літвы таксама можна пабачыць значок да 250-годдзя Хрысціёнаса Данілайціса, літоўскага паэта, аднаго з заснавальнікаў літоўскай літаратуры. Пятрусь Броўка добра ведаў літаратуру суседніх народаў. Шматлікім творцам з суседніх рэспублік ён прысвячаў свае публіцыстычныя артыкулы, праз якія ён мог пазнаёміць беларускую чытача з іх творчасцю падрабязней. Але веданне тое часам прыходзіла да Броўкі якраз такі менавіта з камандзіровак у іншыя краіны. Пятрусь Броўка актыўна ўдзельнічаў у дэкадах літоўскай, латвійскай, малдаўскай, украінскай літаратур у Беларусі. Ён піша ў адным са сваіх артыкулаў пра тое, як яму давялося з народным паэтам Беларусі Янкам Купалам і Міхасём Лыньковым удзельнічаць у днях з'езда з савецкіх пісьменнікаў у Латвіі. Там яму давялося пазнаёміцца з шматлікімі латышскімі пісьменнікамі, у тым ліку і Янам Судрабкалнам, латвійскім народным паэтам. Ён піша: «Я помню тыя дні, калі мы з прагнасцю аглядалі выдатныя помнікі культуры Рыгі, знаёміліся з культурай братняга латышскага народа. Паездкі ў Сігулду, сяброўскія сустрэчы, прыём у старшыні прэзідыума Вярхоўнага Савета Латвійскай ССР на Рыжскім узмор'і, сустрэчы з Андрэем Упітам, Вілісам Лацісам, Янам Судрабкалнам, і мы адчувалі, што дружбе нашай толькі расці і расці». І адразу пасля таго, як дэлегацыя беларускіх пісьменнікаў вярнулася з Латвіі ў 1941 годзе, Рыгу пачалі бамбіць. Пазней Пятрусь Броўка наведваў Латвію таксама на дэкадзе беларускай літаратуры ў 60-м годзе разам з іншымі беларускімі пісьменнікамі. У 1966 годзе Пятрусь Броўка узначальвае пісьменніцкую дэлегацыю на дэкадзе беларускага мастацтва і літаратуры ва Узбекістане, за якой на нашай выставе вы можете пабачыць вось гэтыя мілыя фотаздымкі. З той паездкі пісьменнік Іван Навуменка ўспамінаў, што яму прыйшлося разам з Петрусём Броўкам быць у Ташкенце падчас землятрусу ў 1966 годзе, калі якраз такі ва Узбекістане праводзіліся дні беларускай культуры і мастацтва. Небяспека была самая рэальная. Спачатку дэлегацыю добра трусіла з раніцы ў гасцініцы Ташкент, потым у тэатры оперы і балета, дзе адбывалася апошняе паседжанне дэкады. Ад падземных штуршкоў над іх галавамі томна раскачвалася вельмі масіўная люстра. Хісталася падлога і дрыжэлі сцены. Петрусь Устинович увесь час усміхаўся, нібы падбадзёрваў усіх, а калі паседжанне закончылася, ён сказаў, што цяпер мы, браткі, жывыя, цяпер нам і чорт не брат. Пасля гэтага паседжання беларускія пісьменнікі хуценька забралі свае рэчы з атэля і начавалі ўжо ў аэрапорце пад адкрытым небам. Супрацоўніцтва паміж народамі было ўзаемным, і так атрымалася, што ў 1967 годзе Пятрусь Броўка удзельнічаў у дэкадзе узбекскай літаратуры і мастацтва у Беларусі. Паэт сустракаў узбекскіх дзеячаў культуры на адкрыцці літаратурнай часткі гэтай дэкады. Памятнай рэччу з Узбекістана ў калекцыі Петруся Броўкі застаўся вось гэты усходні халат. Халаты заўсёды з'яўляліся асноўным элементам традыцыйнага узбекскага адзення. Іх насілі ўсе, і мужчыны, і жанчыны, і дзеці. Мужчынскія шыліся з тканіны цёмных і стрыманых таноў. У якасці зашпількі выкарыстоўваліся тонкія завязкі. Па абодвух баках рабілі вертыкальныя разрэзы, каб зручней было хадзіць і садзіцца. Цікавую гісторыю расказваў нам паэт Ганат Чарказян, які сябраваў з сям'ёй Петруся Броўкі. У дзень свайго 70-годдзя Петрусь Броўка з жонкай былі на дачы, куды і прыехаў да іх Ганат Бадрыевіч. Калі госці юбіляры селі за стол, да іх выйшла, несучы частункі на падносе, жонка Петруся Броўкі Алена Михайловна вось у гэтым усходнім халаце і з імправізаванай чаргмой. Тады Петрусь Броўка назваў яе сваёй шахіняй. Таксама адным з галоўных атрыбутаў узбекскага нацыянальнага мужчынскага адзення з'яўляюцца цюбіцейкі, дупі. Іх у Петруся Броўкі ў калекцыі было вельмі шмат. Найбольш папулярнымі з'яўляюцца цюбіцейкі з традыцыйнай вышыўкай чусці, якая паходзіць з ферганскай даліны. Яны вельмі простыя і вырабляюцца ўручную. Квадратныя ў аснове заўсёды чорнага ці цёмна-зялёнага колеру. На цёмным фоне вышыты белы узор, бадом, калампір, які нагадвае струк перцу ці міндаль.
Панізе арнамент з 16 рознавялікіх арачак і цясьма, джыяк. Лічыцца, што дуб засцерагае ад злых сілаў, сурокаў і шматлікіх іншых напасцяў. Фіялетавая цюбіцейка таксама мужчынская, белая з вышыўкай жаночая. Петрусь Броўка ў сваіх артыкулах пра літаратараў розных краін адзначаў падабенства паміж літаратурамі беларускай і іншых народаў, аналізаваў з гістарычнага пункту гледжання, адзначаў уплывы і творчыя сувязі, не абыходзілася ніколі і без узгадкі класічнай расійскай літаратуры, бо ў СССР краіны былі сканцэнтраваны якраз-такі пад кіраўніцтвам Расіі. Безумоўна, рэгулярнымі былі паездкі Петруся Броўкі ў гэту краіну, на той момант РСФСР. Шматлікія пісьменніцкія вечары, палітычныя грамадскія паездкі ў Маскве былі для Петруся Броўкі рэгулярнымі. Таксама даязджалі і да куды больш далёкіх кропак гэтай вялікай краіны. У адной з такіх вандровак дэлегацыя беларускіх пісьменнікаў была накіравана ў Ленінград. Гэта адбылося ў 1947 годзе, і яны наведалі дачу Пракоф'ева і таксама пабывалі на карэльскім перашыйку. Прыязджаючы ў Маскву, Броўка заўсёды знаходзіў час для сустрэчы са сваім перакладчыкам і сябрам Якавам Хілемскім. Ён заўсёды яму казаў, што ён прыязджае ненадоўга, на 2 дні, але ім трэба выкраіць хаця б гадзінку. З часоў іх знаёмства і сяброўства з Вялікай Айчыннай вайны Петрусь Броўка даваў Хілемскаму права першага выбару на пераклад. Хілемскі сам мог выбіраць, якія вершы Броўкі хоча перакласці на рускую мову, а ўсё астальное Броўка самастойна раздаваў расійскім перакладчыкам. Разам з Якавам Хілемскім паэт наведваў дні беларускай літаратуры ў Сібіры ў 1964 годзе. Падчас гэтай паездкі група беларускіх пісьменнікаў выправілася ў падарожжа па Краснаярскім краі. Разам з ім былі і іншыя прадстаўнікі маскоўскага пісьменства, такія як Павел Нілін, Сергей Сартакоў, Леў Ашанін і іншыя. Сярод беларускіх пісьменнікаў на гэтым мерапрыемстве прысутнічалі Міхась Калачынскі, Ян Скрыган, Максім Танк, Павел Кавалёў, Рыгор Барадулін, што, нарэчы, можна пабачыць вось на гэтым фотаздымку. Калі дэлегацыя беларускіх і расійскіх пісьменнікаў была ў Туве, іх разбілі на некалькі брыгад. Адну з іх узначальваў Броўка, а ролю гіда ў гэтай брыгадзе выконваў Салчак Тока. Тувінскі дзяржаўны дзеяч і пісьменнік. Мясцовы народ вельмі гасцінным быў, і госці маглі спакойна заходзіць у хаты без папярэджання, асабліва таму, што ўсе ведалі Салчака Току. У кожнай хаце ён быў сваім. Сваім адразу, пераступаўшы парог мясцовай хаты, станавіўся і Петрусь Броўка. Ён без цяжкасці знаходзіў агульную мову з мясцовымі жыхарамі, і гэта было не толькі таму, што ён размаўляў па-руску, каб яго лягчэй было разумець, а, як успамінаў Якаў Хілемскі, проста таму, што ён зачароўваў усіх сваім абаяннем. Броўка расказваў пра сваё маленства, пра вёску Буцілкавічы, устаўляючы заўсёды да месца вясёлыя беларускія прыгаворкі. Тут ужо ішла беларуская мова, але ўсё роўна яго ўсе разумелі, а часам, калі не, яму дапамагаў у гэтым Салчак Тока. Пазней у адной са сваіх кніг, якая называлася «Трубі, мой бор, трубі», Броўка уключыў некалькі вершаў з гэтай паездкі, і таксама адзін з іх быў прысвечаны менавіта Салчаку Току. Перед ад'ездам тувінцы прапанавалі Петрусю Броўку ў падарунак жывога мядзведзя. Петрусь Броўка пасмяяўся і сказаў, што можа ўзяць яго хіба толькі для таго, каб ён у Літфондзе за пячатку адказваў. Падчас гэтай вандроўкі Петрусь Броўка перасёк палярны круг, за што яму была выдадзена даравальная грамата, якую вы можете пабачыць тут. Таксама з некаторых расійскіх рэчаў, прывезеных некалі Петрусём Броўкам з гэтай краіны, вы можаце бачыць у вітрыне настольны медаль з выявай Льва Толстого, ключ Пскоў і некаторыя савецкія манеты. Як адну з вельмі важных паездак у жыцці паэта можна прыгадаць яго некалькі паездак у Казахстан, але яны былі не з нейкай культурнай ці палітычнай місіяй, а па сямейных прычынах. Гэта адбывалася падчас Вялікай Айчыннай вайны, калі яго жонка і сын знаходзіліся ў Алмаце ў эвакуацыі. У снежні 1942 года Петрусь Броўка ездзіў у Казахстан для таго, каб забраць сваю сям'ю з эвакуацыі, і таксама дагэтуль некалькі разоў ён наведваў іх у Алмаце. А ў апошнія дзесяцігоддзі свайго жыцця Петрусь Броўка таксама наведвае розныя гарады СССР, але ўжо ў асноўным для адпачынку і санаторнага лячэння. Гэта і Кіславодскі санаторый, і дом творчасці пісьменнікаў у Дубултах. Гэта і курортны горад Ялта. Некалькі разоў за сваё жыццё Петрусь Броўка выязджаў у Сочы і адзін, і разам з сям'ёй.
Петрусь Броўка прывозіў таксама розныя цікавыя сувеніры. Напрыклад, мы з вами можам бачыць курортны кубак, прывезены з Кіславодску. Такія курортныя кубкі рабіліся спецыяльна для піцця мінеральнай вады. І гэты курортны кубак з выявай мясцовай славутасці замка каварства і кахання. Насамрэч, гэта не замак, а скальнае ўтварэнне, якое нечым нагадвае шпілі сярэднявечнага замку. Таксама мы з вами можам бачыць яшчэ адзін курортны кубак, які быў прывезены Юрыем Петровичам Броўкам, сынам паэта, у 1968 годзе з курорта Баржомі. Гэта стопкі, прывезеныя з Абхазіі, і Абхазія, дарэчы кажучы, заўсёды славілася сваімі драўлянымі, плецёнымі вырабамі, і яны заўсёды стаяць у рэйтынгах лепшых сувеніраў з гэтай краіны. Драўляны посуд, іншыя кухонныя прылады, яны, так скажам, займаюць пачэснае месца сярод таго, што набываюць турысты. Кажучы пра Грузію, таксама трэба адзначыць некаторыя паездкі Петруся Броўкі ў гэту краіну. Яшчэ ў снежні 1937 года Петрусь Броўка ездзіў у Тбілісі на 5-й пленум праўлення Саюза савецкіх пісьменнікаў, які быў прысвечаны 750-годдзю Шата Русавеллі. Таксама паэт часта вяртаўся, у прынцыпе, ў Грузію для адпачынку, напрыклад, у санаторый Цхалтуба. Пра гэта ўспаміналі шматлікія пісьменнікі, напрыклад, Іван Шамякін, які, дарэчы, адзначаў у адной з іх апошніх сумесных паездак моцную бадзёрасць паэта, нягледзячы на яго ўжо даволі сталы ўзрост. Уклад Петруся Броўкі ў міжкультурную камунікацыю свайго часу сапраўды ўражвае, а адбіткі місіі, якую паэт нёс усё сваё жыццё, засталіся да нашага часу. Свет вакол нас стаў абсалютна іншым, не такім, як у часы жыцця паэта. Межы паміж краінамі змянілася грамадскае, культурнае, палітычнае становішча, але да гэтага часу у памяці і гісторыі шматлікіх краін вершы Петруся Броўкі застаюцца як візітоўкі беларускай культуры. Калі пагляджу я на карту, ах, колькі шляхоў ляжыць! Такі ўжо ў мяне характар, усюды хачу пабыць. Хвіліны не знаю спакою, не скажаш ты сэрцу, змоўч. Яно ў мяне такое, вандруе і дзень, і ноч. Нямала патрэбна сёння агледзець яму куткоў, на поўначы ці на поўдні, наведаць многіх сяброў. Паверце, маніць я не ўмею, а гэтак бывае ў жыцці. За дзень маё сэрца паспее і свет навакол абысці.